дня, калегі! Няхай дзень будзе цудоўным. Каб усё атрымалася проста бліскуча. Жадаю бадзёрасці і вынікаў, якімі можна ганарыцца. Няхай дзень прынесе добрыя навіны. Гармоніі і выдатнага настрою. Няхай сённяшні дзень прынясе нечаканую радасць і поспех. Плённых гадзін, цікавых задач і задавальнення ад працы. Каб сёння было менш праблем і больш рашэнняў. Усім добрых думак, цёплых слоў і выдатных вынікаў. Няхай кожная задача вырашаецца лёгка. Няхай сённяшні дзень стане крокам да вялікай мэты. Жадаю вам яснасці розуму І лёгкасці ў прыняцці рашэнняў. Добрых вам вестак сёння. Жадаю лёгкасці ў справах і цёплых сустрэч. Добрага і плённага дня, сябры! Сілы духу, цярпення і радасці ад кожнай зробленай справы. Добрага настрою на ўвесь дзень. Энергіі, ідэй і добрых эмоцый на ўвесь дзень. Светлага і лёгкага дня! Няхай сённяшні дзень запомніцца як адзін з самых лепшых. Жадаю натхнення і спакойнай працы. поспехаў Усмешак! і выдатнага дня.